Добрый день. Як помнік парадку можа стаць помнікам абсурду? Выбачэнне перад бронзавым гарадавым за поўху, шалік і пацалункі і сцёб як самавыражэнне і форма барацьбы. Гэта мы абмяркоўваем у праскай студыі з Юрыем Дракахрустам, а на відэасувязі з Менску Зміцер Бартосік і Валянцін Жданко. Таксама у сённяшняй праграме. Голас народу. Ці патрэбны ў Менску каля муз помнік царскаму гарадавому? А пытанне ў Менску. У нас нет ни одного памятника Витовту. Это просто ужасно. Этого памятника как бы больше, чем у человека прав, это странно. Голас свабоды. Па-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Відэонарысы пра нашу мову, як ёсць і як быць павінна. Слова дня – сцёб. Працягваем палявыя даследаванні прыхаваных беларусізмаў у гарадской мове менчукоў. Маладога Менчука прымусілі выбачыцца перад помнікам. Само па сабе гэта сюжэт тэатру абсурду. Між тым гэта беларуская рэальнасць. Менчук падышоў да помніку гарадавому каля будынку Міністэрства ўнутраных справаў Менску і даў помніку поўху. Хлопца затрымалі. З ім, як той казаў, папрацавалі і прымусілі папрасіць прабачэння ў помніка. По улице Городской вал, подъезжая к Минскому городовому, увидел, как молодой человек, проходя мимо него в прыжке, нанес один удар Минскому городовому. После чего задержали данного правонарушителя, опросили, составили протокол и передали сотрудникам Московского РУВД города Минска. Я искренне раскаиваюсь за то, что причинил вред этому памятнику, сотрудникам милиции, потому что у этого памятника своя история. И я мог как-то своим поступком ее загрязнить. И я этого не хотел и искренне извиняюсь перед всеми. А і пытанне ў Менска. Зміцер, ці вось гэта такое дзіўнае неапаганства, у чым ягоны сэнс? Чаму нельга было проста аштрафаваць парушальніка? Навошта было такое абсурднае прыніжэнне? Як это так взять и просто оштрафовать? Вы же ведаете, у людей есть у голове шмат розных тараканаў. В тым ліку есть люди, якія любяць пераапранацца ў розныя всякие цікавыя касцюмы. Ну, нехта любіць касцюм там японскай школьніцы, нехта любіць пераапранацца ў касцюм супермена. Вось. А наш галоўны міліцейскі начальнік, прычым прилюдна на вялікія святы, любіць апранаць маскарадны касцюм афіцера НКВД. Перад гэтым касцюмам, вядома, любая БДСМ атрибутыка бліднее, все гэтыя наморднікі, там, наручнікі і гэтак далей. Я думаю, што малады чалавек гэта цудоўна ведаў, вось, вельмі слушна. З ім паступілі вельмі гуманна. Его не прымушалі там стаць на калені перад помнікам, вось. І ему не ламалі пальцы, там, не заганялі іголкі под пазногці. Але што такое НКВД, вось, ён, гэты малады чалавек, ведаў і вельмі слушна зрабіў, што ён выканаў все пажаданні сённяшніх міліцыянтаў, каб не пайшло далей. Дякую, Зміцер. Юрый, мы уявляем, дзе стаіць гэты помнік, як яго назвалі Менскаму гарадавому. Недалёк ёсць помнік Дзяржынскаму, які ладзіў дыверсіі на вайсковых заводах, які кіраваў рэвалюцыйным тэрорам. А яшчэ недалёк ёсць помнік Леніну. На чый загад у 17-м годзе вось гэтых гарадавых масава проста забівалі. Калі паглядзець, у Беларусі это адзіная краіна ў рэгіёне, дзе міліцыю не перайменавалі ў паліцыю. Як это все такое спалучаецца у вобразе гэтага помніку? Ну, ведаеце, як я себе разумею логіку спадара Шуневіча, тых, хто ініцыяваў устаноўку гэтага помніка, яна як бы такая... Ну, у пэўным сэнсе это, дарэчы, выклік там і помніку Дзяржынскаму, і помніку Леніну, як не дзіўна. В якім сэнсе? Идея такая. Мы слуги порядку, мы слуги державы, любой. Сегодня государь-император, учора, позавчора государь-император, мы городовые. Сегодня пришли, так сказать, большевики,
якія тых як бы расстралялі, мы міліцыя, мы НКВД. Завтра прыйдзе з бел-чырвона-белым сцягам, будем стаяць з бел-чырвона-белой кокардай, так сказать, и прысягаць любой уладзе. Мы слугі дзяржавы. Вот я, наколькі я разумею, вот як бы логіка гэтай, на наш погляд, вайны помнікаў, а для іх няма вайны. Для яго вот як бы быў час, калі форма НКВД, быў час, калі тая форма, завтра будзе іншая, окей. Мы ў любым выпадку будзем заўсёды служыць дзяржаве. От як пэўная паслядоўнасць, я згадаю папярэднік Шуневіча, Юры Сівакоў, якога міжнародная супольнасць лічыць датычным да знікнення палітыка ў Беларусі. Ён называў сябе ў шматлікіх інтэрв'ю государевым чалавекам. Вот это вот такая паслядоўнасць, цалкам лягічна помнік гарадавому. В этом сэнсе, вот я так разумею, што менавіта такая ў іх логіка. А, Валянціна, вот як вы мяркуеце, чаму гэта адбылося менавіта з помнікам гарадавому? Вот у беларускіх гарадах шмат розных помнікаў ёсць. Пераважна дзеячам савецкай эпохі, многія спарахнелыя, але большасць стаяць все яшчэ. Можна ж было ім адвешваць поўхі. А ці патрабавалі б у такім выпадку выбачэнняў за іх? Ведаеце, той, хто выбіраў для скульптуры вобраз гарадавога, на маю думку, ці то не разумеў, ці то свядома ігнараваў тое, як гэты вобраз замацаваўся ў грамадскай свядомасці за апошнія 100-150 гадоў. Да рэвалюцыі у вачах ліберальнай інтэлігенцыі, рэвалюцыянераў-дэмакратаў, гарадской беднаты вобраз гарадавога это быў сімбаль самадзяржаўя, самаўладдзя, гвалту. І мы гэта выразна бачым на літаратурных творах таго часу, на тым, што пісалі рэвалюцыянеры пра гарадавых, як Ленін, я ў сваім блогу прыводжу, напрыклад, як Ленін заклікаў рабочыя атрады трэніравацца на збіцці гарадавых. Потым, пасля рэвалюцыі, калі змяніліся пакаленні, калі адышло тое пакаленне, якое непасрэдна кантактавала з імі, адбыўся пэўны перагляд вобразу гарадавога. Я адважуся сцвярджаць, што самым славутым гарадавым у класычнай савецкай літаратуры быў той гарадавы, які адлюстраваны ў рамане Ільфа і Петрова «Залатое цяля». Памятаеце, пра якога расказваў панікоўскі Шуру Балаганову. Я цытату правяду, адмыслова яе знайшоў. «Раньше я платил городовому на углу Крещатика и Прорезной 5 рублей в месяц, и меня никто не трогал. Городовой следил даже, чтобы меня не обижали. Хороший был человек. Фамилия ему была не Баба, Семен Васильевич. Я его недавно встретил, он теперь музыкальный критик». Вось таким городовы запомніўся для многих и многих поколений советских людей, и дагэтуль гэты вобраз існуе. Абсолютно такие беспринципные, злодееватые, хитроватые, ахоўвая паніковскага шчыпача, каб яго не крыўдзілі падчас ягонай працы па адчыстцы кішэняў мірных абывателяў у Киеве. Яшчэ адзін падобны прыклад, таксама, які вельмі часта бачаць людзі сёння, ён замацаваўся ў грамадскай свядомасці. Вы памятаеце славуты фільм Эльдара Разанова «О бедном гусаре замолвіце слова». Ён пра эпоху сярэдзіны 19 стагоддзя, і там показаны такія смешныя прыдрукаватыя цюрэмшчыкі ў форме гарадавых, якія там катуюць палітвязняў, гуляюць з імі ў карты, апрабоўваюць машынку для катавання, для зашчэмлівання пальца. Гэты фільм вельмі часта паказваюць на тэрыторыі былога Савецкага Саюзу, у тым ліку і Беларусі, ледзь не кожны тыдзень. Яго і зараз можна бачыць. Сапраўды іранічны погляд на тую эпоху. Ясна, што Эльдар Разанов меў на ўвазе найперш, канешне, савецкія рэаліі, савецкі побыт, але яны вельмі каларытна паказаны і такімі замацаваліся. Тупаватыя, абмежаваныя, хамаватыя, з нізкай адукацыяй людзі. Вось такім гарадавы паўстае для сучаснага беларуса, сучаснага чалавека на постсавецкай прасторы. Дзякуй, Валентин Петрович. Дзякуй, Валентин Петрович. Я вот думаю, што той патэнцыйны ці былы гарадавы не Баба, які стаў музычным крытыкам, ён бы ацаніў тое, як адрэагавалі народныя аналітыкі Саўка Дыгрышка, музычны герой Лявона Вольскага, на выбачэнне перад пакрыўджаным гарадавым. У Мінскі горачем, у
нежном возрасте один мальчишечка гулял. И вдруг так просто он по морде бронзовой городовому резко дал. Не нас не радуя, пошла растатуя городовым ягодным псом. Але милиция, идем молицею, и бьется об асфальт и лбом. Свинтили мальчика, отбили пальчики и начинают дело жить. И говорят ему: пойдешь ты у тюрьму, хоть только начинаешь жить. Сказали фраеру, кажи на камеру, что ты раскаялся, Мауси. А ён расплакался, и ты пукаялся волчинку подленьким своим. Не думаешь, хочется денежкам сонячным городовому дать знаки. Ты что, не трогай городового, скорей оттуда бяги. А мы вяртаемся да размовы з Валянцінам Жданко. Вот на гэтым тыдні вы написали блог, у якім пішаце пра тое, што ініцыятар усталявання помніку гарадавому не чытаў у дзяцінстве Міколку Паравоза, не любіў расійскіх пісьменнікаў, рэвалюцыйных дэмакратаў, пра якіх вы ўжо згадалі, кепска вывучаў Леніна. На ваш погляд, Валянцін, а каму б варта было паставіць помнік каля Міністэрства ўнутраных справаў? Ну, первый наибольш відавочны вариант, это, конечно, покинуть городового, але приставить до яго яшчэ Паніковскага. Паніковскі, до речі, у Киеве на Хрещатику уже стоит. Менавіта таким, яким він зарабляў себе на жыццё, пераводячы, просячы мінакоў перавесці яго і ў гэты час ачышчаючы іх кішэні. Вельмі каларытная, конечно, фігура. І я адмыслова перад перадачай зайшоў на сайт, паглядзеў, як выглядае гэты здымак з кійком ён, з тварам Зіновія Герта, у сваім капелюшыку. Хаця наўрад ці на гэта, конечно, ўлада пойдзе, яна хоча паказаць гераічны, пафасны вобраз ахоўніка парадку. І там, менавіта таму у гэтага гарадавога такі постава генерала Скобелева, а орлиный профиль генерала Шуневича. Таких городовых увогуле не было ў прыродзе. Паглядзіце на фотаздымкі пачатку стагоддзя, якія гарадавыя былі у Менску на вуліцах. Гэта былі учорашнія вясковыя дзядзькі з 2 класамі царкоўна-прыходскай школы у нягеглых нейкіх шинялях, у шапках з цэшкамі, з кудлачанымі бародамі. Зусім не той гераічны профіль і без гэтых георгіўскіх крыжаў на кіцелі, адкуль того гарадавога георгіўскі крыж. Ясно, что можно было знайсці нейкі значна больш звыклы для былых савецкіх людзей вобраз добрых міліцыянтаў. Ну, для савецкіх дзяцей звыклым быў і вельмі такім шырока распаўсюджаным вобраз дядзі Сцёпа міліцыянта з верша Сергея Михалкова. Можна было паставіць скульптуру участкового міліцыянта Анискина у образе незабыўнага Жарова актера. Таксама это сериал, які ў свой час абышоў весь Советский Союз. И это была таксама, конечно, советская спроба ачалавечыць вобраз ахоўніка парадку. И часткова яна мела поспех, але з гарадавым, по-моему, абсолютно провальная ідэя. Валянцін Жданко згадаў Кіеў, помнік Паніковскаму. Калі гэтым храшчацікам прайсці, то ён пераходзіць у стадыён «Дынама» і такі парк побач з ім. І там якраз «Дынама» — это міліцэйская каманда, нібыта лічыцца. Там стаіць вельмі ўдалы, з майго пункту гледжання, такі гарадскі помнік. На лаве сядзіць Лабановскі, знакаміты трэнер кіеўскага «Дынама», у той позе, якой ён звычайна быў на этой трэнерскай лаве. І гэты помнік вельмі любяць у Кіеве. А мы запыталіся менчукоў, ці патрэбны ў Менску каля Міністэрства ўнутраных справаў помнік царскаму гарадавому. Вот давайте послушаем отказы. Я считаю, что вот это вот царское все, это ни к чему. Ну, как история, может быть, я ж опять скажу, возле где-то исторических мест пусть стоит. Пусть люди помнят, может, о чем-то хорошем, о чем-то плохом.
не знаю. Ну, а так, чтобы везде и всюду, я не считаю нужным это вот ставить. Это не просто символ царского режима, это символ культуры, это символ доверия. Эти люди пользовались огромным доверием властью, они за это отвечали. И я считаю, что их нужно побольше, и еще больше, и везде, и самых разных. Например, какие еще помники вы хотели бы бачить у Менску? Ну, в первую очередь, памятники, которые относятся к истории Беларуси. У нас нет ни одного памятника Витовту. Это просто ужасно. Слава Великого княжества Литовского при нем была великой совершенно, а у нас какой-то деревянный идол в Новогрудке. С эстетической точки зрения, конечно, нужен. То есть, ну, если, опять же, смотреть со стороны исторического наследия, то, естественно, надо, потому что у нас есть история, как бы она должна поминаться, сказать, что как ни крути, как ты не относишься к царскому как бы режиму, это все-таки история. И как бы, но как бы как его оберегают, это, конечно, странно, вот, но все-таки это памятник, когда у памятника как бы больше, чем у человека прав, это странно. Я считаю, что все, что было, все потребно по той простой причине, что это наша история. Мы же не просто так вот появились. Это вот история, которая развивалась, дошла до сегодняшнего дня. Если это часть нашей истории, а мы имеем отношение к царской России, то тогда да, то тогда он должен у нас находиться. Он имеет право быть. Потому что нельзя из истории выкинуть там, даже любой период. У нас же и татары здесь были, и чего только не было. Поэтому историю надо... Кто не помнит историю, тот вынужден будет ее повторить. Поэтому, чтобы мы не повторяли историю, памятник должен быть, конечно. Пускай будет, конечно. Это же память, история. Нужен. Это история какой краины? Ну, нашей Республики Беларусь. Общей, Советского Союза. Вот фактично ніводнай абуральнай рэакцыі. Зміцер Бартосік, ваши каментары. Ну что, я пачуў імя Вітаўта. Гэта ўжо не кепска. За чвэрць стагоддзя незалежнасці беларусы пазнаёміліся хаця б з адным гістарычным сваім персанажам. Ну што ж, не так хутка все прасоўваецца, як хацелася, ну, як ёсць, так ёсць. Але, в прынцыпе, пакуль што жывуць людзі самі не ведаюць дзе. Яшчэ не ў Беларусі, ужо не ў Савецкім Саюзе, хаця яшчэ працягваюць некаторыя жыць у Савецкім Саюзе, некаторыя яшчэ душой, ці нават не мозгамі, а можа тэлевізійнымі мозгамі, так, жывуць у расійскім тэлевізары, у расійскай імперіі, у гэтых серыялах пра Фандорина, пра канец 19 стагоддзя і пра тое, як упаительныя в Расіі вечара. А вось. Там адзін спадар узгадаў, што трэба, паколькі гэта наша гісторыя, то трэба ўсім гістарычным персанажам ставіць помнікі. Я так разумею, ён меў на ўвазе не толькі татара-манголаў, якіх ён там назваў, але і байцоў краёвай абароны, правільна? Іх таксама трэба увекавечыць у помніку. А тое, вот калі б яны хаця бы глядзелі людзі на помнікі, то яны б заўважылі на станцыі метро плошча Леніна ёсць цудоўны помнік Курлоўскаму расстрэлу. Гэта расстрэл падчас першай рускай рэвалюцыі. Ён адбыўся ў Менску ў 1905 годзе. Вось. І герой гэтага расстрэлу, ён якраз і стаіць у вобразе гарадавога. Можа, я памыляюся, можа, і паліцыя і не брала удзел у тых падзеях, но мне здаецца, брала. Вось. Прынамсі, прысутнічала, я думаю. Прысутнічала, так. Гісторыя з выбачэннем перад помнікам выклікала жвавую рэакцыю грамадства і спарадзіла безліч фотажабаў і мемаў. І нават акцыю «Адказ», якія вот просто падкрэслівалі абсурд. Ну, напрыклад, гарадавы жывы. Дык, напэўна, халодна яму стаяць на пасту. І Менчук павязаў помніку шалік. Міліцыя не ведае, што рабіць, зразумела, што шалік – гэта нейкі замах. На што замах? Хапаць, не хапаць? Ну, затрымалі, потым вызвалілі. Выбачэнняў за шалік не запатрабавалі. Наступным крокам стаў такі невялічкі флэшмоб. Акторкі свабоднага тэатру прыйшлі да муз, каб пацалаваць гарадавога. Што рабіць? Узнагародзіць? Ну, зразумела, што гэта сцёб.
Это Минский городовой, который сегодня, пожалуй, должен быть расцелован. Смотрите, что происходит. Почему? Почему нельзя целовать? А собачку погладить можно? Тут собачка. Садиться нельзя, и что еще? Смотрите, как садиться и только... Хорошо, мы не залазим. Тоже нельзя. А почему целовать нельзя? Ну а что в этом вы видите хорошего? Но ему не хватает тепла, мы ему это тепло даем. Как бы это запрещено. Почему это запрещено? Ну, здесь, во-первых, находится Министерство МВД. Здесь нельзя целоваться? Ну, как бы да. Вообще нельзя целоваться? А людям можно целоваться здесь рядышком? Ну, блин, ну, как бы к самому памятнику не запрещено. Валянцін, ну вось гэта эпапея вакол помніку, як вы лічыце, наколькі это праява гарадской культуры, вот як праява гарадской культуры згаданы вами помнік Паніковскага ў Киеве? Ведаеце, з'едлівае, здзетлівае стаўленне да ніжэйшых паліцэйскіх чыноў, оно было заўсёды і засталося заўсёды, і застаецца. У царскія часы тое самае было, просто ясна, што моладзь, ну і не толькі моладзь, яны не было такіх формаў выяўлення адносін да іх. Не было флешмобаў, не было фотажабаў, не было перформансаў. Были анекдоты, были злостные припевки, были крыўдныя мянушки, там городовых и полициянтов обзывали фараонами, наколькі я памятаю, из Миколки паровоза, до речі. Вот, а это вельмі клейка такая была мянушка. Але і ў савецкі час таксама не было такого паважлівага стаўлення да этих ніжэйшых міліцэйскіх асабліва чыноў. Як не старалася прапаганда, до речі. Я вот свое дзяцінства вспоминаю, что так, у школе у нас был дядя Стёпа, на телевизоре был Анискин участковый, а ў жыцці, у размовах паміж мужикамі, якія я слухаў малы, так, это было заўсёды здзеклівае, вельмі з'едлівае стаўленне, як да лайдакоў, якія не хацелі працаваць на зямлі, якія пасля войска пайшлі сержантамі ў міліцыі, бо нічога не хочуць рабіць, затое лупяць там этих бедных падвыпіўшых людзей, якія бяруць на кішэню і так далей. Тое было, тое засталося. А формы вот выяўлення гэтых адносін. Ясна, што цяпер іншыя ў моладзі, іншыя. Вось такім чынам яны выяўляюць сваё стаўленне да гэтай фігуры. І вельмі неабачліва было з боку ўлады усталяваць гэтую фігуру і такім чынам увасобіць аб'ект для выказвання крыўды, знявагі і здзеку з боку бедакоў, з боку моладзі. Сабе на галаву паставілі гэтую фігуру, гэтую статую. Ну і нават знявагі не толькі з боку моладзі, дзяржаўнае тэлебачанне у тыднёвай гумарыстычнай перадачы паздзекавалася з міліцыі. Ну, звычайна, афіцыйныя СМІ дазваляюць сябе крытыку, калі нейкі старшыня райвыканкаму за карупцыю быў пасаджаны, тады дазволена. Міліцыя, ну, нібыта не датыкальная, ці ўжо датыкальная. У чым сэнс? Пра што гэта сведчыць, Юра? Ну, гледзячы па ўсім датыкальная. І гледзячы па ўсім, вот гэты эпізод, ён як бы убудоўваецца ў больш шырокі кантэкст всякага кшталту скандалаў, якія віруюць вакол міністэрства. Ну, вот этот адказ знакаміты міністэрства британской амбассаде, калі яны вывесілі весёлкавы сцяг, так сказать, с выражением неких идеологичных скрепаў. Ну, это як бы на баку дзяржавы, на баку афіцыйных там каштоўнасцяў, хотя вот скандал, гледзячы па ўсім, шмат каму не спадабаўся, у тым ліку і наверсе, калі міністр замежных справаў Макей сказаў, што надо увогуле думаць, што ты робіш. Таксама можна прыгадаць два выпадкі, калі міністэрства фактычна шчоўкнулі понусу з самага верху. Это тое, што яны прапановвалі спыніць начной гандаль алкаголем у Менску, а Лукашенко это скасаваў. І сітуацыя з законам аб хатнім гвалце, таксама яны это рыхтавалі, яны ініцыявалі, Лукашенко это все, што называецца, пахерил. У дадзеным выпадку як бы сэнс не ў тым, што на чысці погляд кепска, што добра, адні могуць лічыць, што там весёлкавы сцяг трэба вывешваць,
абвешваць і пры гэтым, скажем, трэба закон аб барацьбе з хатнім гвалтам, але вот такое ўражанне, што ва ўлады назапашваецца просто вот нейкі досвед раздражнення таго, што з міністэрствам оказываются связаны всякого рода скандалы. Вот. И в этом сенсе, магчыма, вот эта ситуация с этим городовым, над которой смеются в Беларуси, смеются, я не ведаю, в России, смеются в Украине, и в этом сенсе смеются над белорусской державой. Вот. И, магчыма, так бы мовіць, ну, вот это и прорвалося у перадачы БТ. Яно адлюстравала, прынамсі, некаторыя настроі, якія ёсць не толькі ў грамадстве, але і ў беларускай уладзе. Ці будуць это, як бы мовіць, з этого арганізацыйныя высновы, невядома, але могуць быць, таму што, сапраўды, ну, в Беларусі это даволі беспрэцэдэнтная рэч, калі БТ сцібаецца над міліцыяй. Ну, давайте поговорим про лёс помніку, але крыху з іншага ракурсу. Зміцер, ці можа ён стаць нейкай такім культавым месцам для моладзі, для турыстаў, прыйсці туды, пасмяяцца, сабачку пагладзіць? Вот ці можа быць такі новы сэнс нейкі ў гэтага помніку? Ведаеце, вот уявіць, калі ноччу, калі людзі спяць, помнікі ажываюць, то вось Владимир Ильич Ленин, ну ён ідзе праз весь горад да Калініна, ці Калінін да яго. Там Купала з Коласам ідуць у госці да Богдановича. Гэтыя персонажы Великого княства Литовского, якія жывуць на верхнім горадзе. Так? І, ну, у всіх ёсць свая кампанія, усім ёсць з кім выпіць. Нават вот гэтым фігурам Жбанова у скверы Михайловскім, ім таксама ёсць што ўзгадаць тыя ж 90-е. А вось яму няма да каго пайсці. Ён абсолютно один, у яго няма кампаніі, у яго няма абсолютно ніякага, як бы так, такое слово, контексту, так? Ну, кампаніі няма у чалавека. Ён вельмі, ён ужо змрочны помнік. Ён увасабляе самадзяржавие. Ён змрочны уже тымі гісторыямі, якія вакол яго. Праз яго нават не трэба прапускаць ніякі ток. Вось, ён ужо пад камерамі. Да яго, гэта, ведаеце, это такі будзе не сцёп, гэта будзе атракцыён, экстрэмальны атракцыён. Хочаш вось сапраўдных у Беларусі прыгод, так? З міністрам НКВД-істам, з допытамі, калі ласка, ідзі вось на гэтую вуліцу, да гэтага помніка і што-небудзь яму зрабі. Это будзе цікава, незабыўна. Вы слушна вельмі, Зміцер, сказалі, што ён увасабляе самадзяржаўе, але тыя, хто яго паставілі, тыя, хто вось так рэагуюць на тое, што робяць з гэтым помнікам, яны увасабляюць савок. Такі вот сімбіёз самадзяржаўя і саўка. Часам сімвалы мяняюць свой сэнс. Ініцыятары ўсталявання помніку гарадавому ў Мінску меркавалі, што гэта будзе помнік парадку. Але выбачэнне перад ім, учалік, пацалункі зрабілі з яго помнік абсурду, з яго сцябуцца. Пра слова, пра сэнсы слова «сцёб» раскажа мовазнавец «Свабоды» Вінцук Вячорка. Ёсць такія словы «сцябаць», «сцябацца», «сцёб». Начнем со слова «сцябацца». Ці ведаюць яго і што яно азначае? Понятия не имею. Может быть, знакомство? Не сустракались с таким словом? Нет. Не ругательное, надеюсь? Не ругательное. Затое для маладзейшых праблемы няма. Прикалываться, но стебаться, наверное, это все-таки в негативном значении больше, а прикалываться это более такое дурачиться над кем-то. Стебаться? Ну, это издеваться с таким, скорее, с добрым умыслом. Ну, издеваться в шутку, такое, с шуточным оттенком. А як менчукі адчуваюць моўную прыналежнасць слова «сцябацца»? А як вы думаете, гэта слово расійскае ці беларускае? Не знаю, честно. Мне кажется, не белорусское, не российское. Мне кажется, это откуда-то пришло из других стран. Я не знаю. Ну, современный сленг, он такой, знаете, придумаем каждый день что-то новенькое. Сленг – гэта моладзевы жаргон. Але падаецца, што для нашых суразмоўцаў
само існаванне беларускага сленгу, беларускага моладзевага жаргону, ну, штосьці неуяўляльнае. Думаю, это не белорусское. Уж я не знаю, может, и не российское, но и не белорусское. Так просто, как молодежный такой сленг. Наверное, оно пошло все-таки из России, потому что в Беларуси, в белорусском языке такого слова не было. Это сленг, наверное, из России пошел. Тых, хто ўсё ж лічыць слова «сцябацца» беларускім, аказалася няшмат. Як вы думаете, это российское или белорусское слово? Я думаю, возможно, белорусское, кстати. Это правильно? Ну а зараз спытаем менчукоў пра значэнне слова «сцябаць». Напрыклад, у выразе «сцябаць», «пугай», «каня». І тут ужо людзі розных пакаленняў сходу выказваюцца амаль усе. Вот это вот «стебать», это знаю, это сам кнутом бить или пугой. Я не сильно знаком с деревенскими там какими-то атрибутами хозяйства, вот, но что-то вроде кнута и, ну, стебать, как бы хлестать, вот, коня. Это, наверное, значит бить, ну, допустим, как это, хлестать. Что слово «сцябаць» беларускае, бальшыня суразмоўцаў акурат пагаджаецца. А ў гэтым значэнні яно рускае ці беларускае, як вы думаете? Сцябаць у беларускай. Але знайшліся і тыя, зноў жа такі былі адзінкі, хто не чуў слова «сцябаць». Я просто, гражданин Российской Федерации, поэтому чуть-чуть не понимаю вашего языка, да, и, возможно, не знаю каких-то... Што да расейскай літаратурнай мовы, то у слоўніку Ушакова, які адлюстроўваў моўную рэальнасць 1920-х і ранейшых гадоў, слова «сцябаць» ёсць, правда, з пазначэннем абласное, но яно і правда пашырана на тэрыторыях прылеглых да цяперашніх Беларусі Украіны, Пскоўшчына, Смаленшчына, Цвершчына, а вось ужо у пасляваенным слоўніку Ожагава, я думаю, вам добра вядомым, яго увогуле няма. А для беларускай народнай мовы на ўсім яе абшары слова «сцябаць» з варыянтам «сцёбаць» абсалютна звычайнае, прычым мае мноства значэнняў. Акрамя значэння «хвастаць», яно азначае і «сцябаць гарэлачку». Гэтым займаўся ніхто іншы, як сам Зеўс у знакамітай народнай паэме 19 стагоддзя «Энеіда на выварат». А Зеўс тады сядзеў у клеці, гарэлку з мёдам там сцябаў. Але сцябаць – это і хутка бегчы, і, зверніце ўвагу, рэзка вымаўляць і вастрыць касу. Адпаведна, сцябачка – вострая каса. Пагадзіцеся, у пераносным значэнні нашыя продкі маглі так назваць і вострую на язык жанчыну. Дык мо гэта беларуская мова паўплывала на расейскае прастамоўе? Тлумачаць нашыя суразмоўцы ў Менску. Стебаться тоже белорусское. Стебать – это бить коня пугой. Стебать – издеваться над конем, бить его. Так, цвяліць, дражніць, фізычна ці словам адно і тое самае. У нашай літаратурнай клясыцы знойдзем «Лоўка сцёбаў начальства», «Лоўка», як у гогалеўскім рэвізоры выйшла. Кажуць жанчыны пра героя у аповесці Змітрака Бядулей. Расейскае ж слова «сцебацца» у значэнні «даставаць» у гарадской практыцы, як сведчаць назіранні мовазнаўцаў, з'явілася недзе ў 1970-е гады у тагачасным Ленінградзе. Пранікнуць туды яно магло з беларускай мовы некалькімі шляхамі. Ці праз немалую беларускую дыяспару у тым жа Пецярбурзе, Ленінградзе, праз мовы беларускіх вязняў, царскіх і сталінскіх часоў, але ў кожным разе гэта чарговы прыклад непрыкметнага беларусізма у мове беларускага гораду. Вось жа словы «сцёб», «сцябацца», «сцябаць» ува ўсіх сваіх значэннях для нашай мовы арганічныя. Адзінае правільна спрагайма «сцябаюся», «сцябаешся», «сцябаемся». Часам грамадства фізычна зрынаюць сімвалы мінулага, якое аджыло. Але гэтаму заўсёды папярэднічае разбурэнне сэнсаў гэтых сімваляў. І зброя гэтага разбурэння – сцёб. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Юрыем Дракахрустам, Валянцінам Жданко і Змітром Бартосікам думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.